Сів би я на коня і показав би яще, чого варт старий талаш. Гуляючи по площі Якуба Колоса, задумывались ли вы, кто сидит по правую руку от знакомитого письменника. Ён з'яўляецца удзельнікам партызанскага руху ў савецка-польскай вялікай айчыннай вайне і народны герой Беларусі. Васіль Ісаакавіч самы сталы удзельнік вялікай айчыннай вайны. Таксама дзед Талаш гэта галоўны герой паэмы «Дрыгва», якая заснована на сапраўдных падзеях. Нават калі скінуць гадоў 15 з плячэй дзеда Талаша, то і тады ён быў ужо не малады. Было яму тады гадоў 70 з хвосцікам. А між тым якраз у той час праславіўся дзед Талаш як ваяка. Ды які яшчэ ваяка? Чырвоны партызан і не радавы, не просты партызан. Я лічу, што менавіта дзед Талаш з паэмы «Дрыгва» Якуба Коласа быў ушанаваны помнікам, бо дзед Талаш паказвае нам, што любы чалавек любога ўзросту можа стаць на абарону сваёй радзімы. Дзед Талаш нарадзіўся за 17 гадоў да адмены прыгоднага права і ніколі не трымаў у руках зброю да 75 гадоў. Што вы адчуваеце, калі бачыце гэты помнік? А калі я бачу гэты помнік, я адчуваю павагу за сваю радзіму і за дзеда Талаша, які ў столь сталым узросце быў нараўне з усімі. Гэты помнік з'яўляецца адной з візітных картак гораду Мінску. Ён паказвае ўсю любоў да партызана Беларусі і з'яўляецца адлюстраваннем павагі да народнага героя.